Над белым полем, зімовым морам, у цішыні і сярод турбот, над маім шчасцем і маім болем, каторы месяц, які ўжо год. Ляціць, трымціць, невымоўна ззяе на чорнай коўдры родных нябёс, мая самотная і нямая, мая адзіная зорка лёс. Я ёй малюся, яе баюся, яе спрабую не заўважаць, а прыйдзе час, назаўжды спынюся, пад зорным позіркам спачываць. Пакуль блукаю глухою сцежкай, дзе звер пакінуў свае сляды. Ужо не страшна, ужо не смешна, ужо ніякай няма бяды. У тым, што сціхлі навокал песні, а замест песняў хрусцяць хрыбты. У любым краі, дзе на прадвесні, у вакно астрога мне зяеш.